Усім прывітанне. Сёння мы прыгатуем рыбны квас, традыцыйную страву з вёскі Спорава, якая знаходзіцца ў Бярозаўскім раёне і славіцца сваімі рыбнымі рэцэптамі далёка за межамі рэгіёну. Але варта адзначыць, што рыбны квас гэта не напой, як многія могуць падумаць, а менавіта суп з сушанай рыбай, якая з'яўляецца візітнай карткай Спорава. Мясцовыя жыхары вельмі уважліва ставяцца да кулінарнай тэрміналогіі, і рыбны квас катэгарычна не варта блытаць з юшкай, паколькі яна гатуецца выключна з свежай рыбы. Таксама не варта называць яго шчамі, бо квашаная капуста ў гэтай страве грае зусім іншую ролю. Калі вы яшчэ не паглядзелі відэа пра кухню Спорава, прапаную гэта зрабіць. Відэа ўжо на канале. Паехалі, але для пачатку падпішыся, каб не прапусціць новае відэа. Папярэдне замочаныя сушаныя грыбы дробна наразамі перакладаем у рондаль. Дадаем замочаную груцу, заліваем вадой і варым каля гадзіны. Цыбулю дробна наразаем і праз гадзіну дадаем у рондаль. Затым дадаем квашаную капусту, капустны расол і сушаную рыбу. Варым яшчэ 10-15 хвілін, у канцы дадаем соль, перац, ліст бабковы, здробнены кроп, каляндру і кмен. Дакладную грамоўку гэтай і іншых страв вы можете знайсці ў маім тэлеграм-канале. Калі вам падабаецца мой контент, вы можете падтрымаць канал праз Patreon, спасылка ў апісанні. Ваша падтрымка вельмі важная. Подписывайтесь, ставьте падабайкі, пішыце каментары і смачна есці.